Може, які там небудь інформацію якою небудь докладує, може, президенту. Я не ведаю. Гэта, напэўна, той, хто хавосці трасе. Супакоіць. Хірург робіць сложныя аперацыі, а ён можа робіць болей сложнейшыя аперацыі. Можа, фільмы там вось у кінатэатрах праматваюць. У тых веках, у дрэмнасці, вось, стаяла камера. Вот камера. І за ёй быў чалавек. Ён адказваў за ўсю работу тэлевізара. Мабыць, гэта і ёсць этот прамоўтар. Мерчандайзер. Чалавек, ну, які возіць некую вельмі вялікую машыну. Электроніку настройваць у тэлевізіі не працуе. Бізнесмен які? Што-то з магазінам звязана. Ежу на полкі раскладываю у краме. Может быть, гэта некі кухар? Может быть, это нехто, хто гатовіць некія такія экзатычныя блюды в дарагіх ресторанах. Каскадзёр, напэўна. Гатовіць ежу, салаты, рыбу, супы. Вось гэта чалавек, які працуе на нейкім заводзе, нешта робіць на дарагія рэчы. Рукавадзіць у сталоўцы там или ў бары, дзе разліваць напіткі. Это ўжо вельмі цяжка. Можа быць, ён некія гукавыя запісы выкладвае, напрыклад, музыку. Не вельмі моцна словарны запас у іх. Ну, логісты гэта, напэўна, ты хто логікай займаецца. І лагічна ўсё это рашае. Што-то з поштай звязана. Хто праграму ўсе робіць і там памагаць. Што-то як праграміст. Он дапамагае прадаваць квартыры. Той, хто камп'ютарныя гульні создае. Піяршык? Можа, ён там у піянера ўведзеш тут. Мы с Лерой николи не слышали вот такой вот профессии. Да, специалист по звуку, может. Что-то связано, наверное, с роком, с музыкой. Рокер – это музыкант некий. Наверное, той, кто конями занимается. От английского слова horse. Мне здаецца, што гэта правільны ответ. О, давайте ў гугле набярэм, так даведаемся. Напэўна, дзяцей воспитываю. Лечыць. Можа, яшчэ ў міліцыі. Напэўна, ён борыцца з хакерамі. А я думаю, што ён типа, ну ведаеце, калі свят якой-небудзь там типа ў інтэрнэце ці не Google просто напісана, а штосьці іншае, напрыклад, ну відэа якой-небудзь ён гэтым займаецца. Мне вельмі падабаецца настаўнік. Ён можа пачуць нейкія смешныя моманты з жыцця дзяцей. Яму стаць прафесарам або аграномам, а ў крайнім выпадку прадседачалем сельсавета. Поварам і адкрыць сваё кафе. А мне хацелось бы стаць пажарным і спасаць людзей. Ну, зараз я хацела бы некалькі прафесій: праграміст і мадэльер. Я хачу быць альбо інжынерам, альбо праграмістам. Рабіць розныя праграмы, каб было лягчэй іншым людзям. Я хачу быць ізабрытацелем і адкрыць свой бізнес. Дызайнерам інтэр'ера. Праграміст. Яму платіць многа грошай. Ветэрынарам. Таму што ён лечыць жывёлы, гэта важная прафесія. Музыкантам, таму што калі ты станеш музыкантам, ты можаш заработаць сябе грошы. Актрисай. Я праграмістам буду. Я праграмістам. Я не ведаю. Пэўна, штосьці з матэматыкай звязанае. Так праграмісты яны звязаны з матэматыкай. Не вельмі моцна, там больш розныя знакі трэба запамінаць, а я гэта не вельмі люблю.
Мой брат старший хотел стать программистом, але у него от этого вочи слезились, и он дренно стал бачить.